асноўны накірунак работы на першапачатковым этапе падтрымка ветэранаў вайны і працы. Пры гэтым падчас сумеснага пасяджэння трох грамадскіх арганізацый в области падкрэсліваецца, размова не ідзе аб нейкіх значных фінансавых укладаннях, тым больш што дзяржава ў гэтым плане робіць шмат, а за ўдзельнікамі вялікай айчыны замацаваныя не толькі сацыяльныя работнікі. Больше внимания именно задействовать всю общественность на работу с этими ветеранами. Мы здесь средств практически не предусматриваем. Если будем находить, мы его будем давать. Но это именно внимание, чтобы каждый ветеран был в кругу своих знакомых, друзей. Сярод запланаванага уключэння ў калектыўныя дагаворы мер па адраснай сацыяльнай падтрымцы ветэранаў. На ўвазе маецца, напрыклад, дапамога ў забеспячэнні палівам людзей, якія пражываюць у прыватных домаўладаннях, а таксама працоўка іх прысядзібных участкаў, дапамога ў набыцці лекавых прэпаратаў і сельскагаспадарчай прадукцыі. Апрача таго, прадугледжваецца правядзенне напярэдадні 71-й гадавіны перамогі сумеснага месячніка па добраўпарадкаванні месцаў воінскіх пахаванняў. На Гомельшчыне, дарэчы, такі вопыт ужо ёсць. Напэўна, адным з самых значных праектаў, над рэалізацыяй якога ў апошні час працавалі грамадская арганізацыя Гомельскай вобласці, стала рэканструкцыя помніка героям-камсамольцам, а таксама тэрыторыя, якая да яго прылягае. Увогуле ідэя належыць абласному аб'яднанню прафсаюзаў, які выдаткаў на гэтыя мэты больш як 1,5 мільярда рублёў. Потым ідэю падтрымалі таксама абласныя арганізацыі БРСМ і ветэранаў. Пэўныя напрацоўкі па рабоце з ветэранамі сёння ёсць ва ўсіх грамадскіх арганізацый. БРСМ не выключэнне, пры тым, што для саміх маладых людзей такія зносіны таксама могуць быць карыснымі. Пачуць праўдзівыя ўспаміны аб гісторыі сваёй малой радзімы ад непасрэдных удзельнікаў падзей – гэта вельмі дзейсны элемент патрыятычнага выхавання. Чтобы маладзёжь знала о том, как это было, чего это стоило и ценила это. Потому что если вот эту нить потерять в связи, то буквально через одно поколение это все забудется и можно будет запросто переписать историю. Пагадненне аб супрацоўніцтве паміж Гомельскім абласным аб'яднаннем прафсаюзаў, абласной ветэранскай арганізацыяй і БРСМ разлічана на 5 гадоў. З улікам гэтага бакі не выключаюць магчымасці дапаўнення дакумента новымі накірункамі. Урэшце, мэта грамадскіх арганізацый – дапамога ў вырашэнні задач, якія найбольш актуальныя для грамадства на дадзеным этапе яго развіцця. Он будет обретать, так сказать, определенное направление при проведении таких специальных каких-то крупномасштабных акций. Вот. В принципе, у нас не было разделенного никогда. Мы всегда находили, так сказать, взаимопонимание. Но здесь мы бы хотели просто лишний раз подчеркнуть и показать консолидацию наших сил. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».